Гэты беларускі альбом самы шалёны і неслухабельны. А муравой, травой да поле украшена. Ой, ли, ой, ли, да поле украшена. У беларускай джазісткі і спявачкі Куб выйшаў паўнафарматнік, я яго паслухаў і ледзь не памёр. Але мне спадабалася. Need a room inside my room, you gotta love the urban truth. Way too scared, the urban truth. Прызнаюся адразу, я нават крыху зайздрошчу Валерыі, яе ўнутранай вольнасці, энергічнасці, і вось чую, што ў сваёй музыцы яна робіць тое, што хоча. Пачынае песні, як уздумаецца, ну, напрыклад, з пазяхання, спявае пра ўсякую хрень, можа граць настолькі фрыстайлава, што людзі, далёкія ад джазу, падумаюць, што гэта нейкая какафонія. Kissing and loving and submitting. Kissing and loving and submitting. Адкуль усё гэта? Дзякуючы міорска-эфіопскім караням, беларускаму хору ваенных песень, у якім яна спявала, навучанню ў берлінскім універы. Die, shoo-bit-lee, shoo-bit-do, do, do, do. Die, shoo-bit-lee, shoo-bit-do, shoo-bit-lee, bit. Альбом класны, але каб ён вам зайшоў, яго нельга слухаць вось з чаканнем, як ад стандартных песень. Ну, тыпу, вось зараз будзе там хукавы уступ, потым куплет, прыпеў, а тут сола будзе. Хер там плаваў. Гэтага ўсяго ўвогуле там можа і не быць. Але пару нармальных песень у альбоме ўсё ж такі ёсць. Я слухаў яго потокам, бо менавіта ў такім стане ён, напэўна, і ствараўся.